Спадарства, у нашай студыі ўжо з'явіўся Зянон Пазняк, як мы і абяцалі, старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускі народны фронт, рух «Вольная Беларусь». Зянон Станіславович, вітаю вас. Добрый дзень. Даносніцтва, ці гэта, на ваш погляд, чыста такая савецкая практыка, бо з кагосьці ж бяруць прыклад лукашэнкаўскія ўлады? Ну, тут прыклады не трэба браць, тут традыцыя расійская, добра усталяваная, абурантаваная кадрамі і палітыкай. Так што тут натуральна, што ёсць прафесійнае данасительства і прафесійныя даносчыкі. Но астатнія аматары па традыцыі. Так што нічого дзіўнага тут няма. Але калі мы кажам пра гісторыю вось савецкай практыкі, то найбольшая, напэўна, колькасць такіх даносаў менавіта за часы савецкай улады і за часы кіравання СССР Іосіфам Сталінам было. Ну так, тады людзі хацелі такім чынам выжываць. Але цяпер, вось у 20-е гады афіцыйныя былі, паўафіцыйныя звесткі па Менску. У міліцыі было зафіксавана 3500 даносчыкаў. Нават мапу стварылі адмыслова партызаны. Значыць, это, так сказать, от любви к искусству уже люди займаюцца. Вот. Заўсёды такі рэжым антычалавечы, ён выцягвае на паверхню вот такія пачуцці такіх людзей, і людзі такім чынам думаюць сцвердзіць сябе перад уладай і як бы забяспечыць. Таму што ў 30-е гады многія дзяўчаты нават хацелі замуж за НКВД-іста выйсці, ведаючы, што ён НКВД-іст. Я канкрэтна ведаю такіх людзей, такіх жанчын, я размаўляў з імі, жонкамі НКВД-істаў, якія расстрэльвалі ў курапатах. Ну от, думалі, што яны выйдуць замуж, што неяк это гарантуе ім жыццё. Ось, што тут гарантуе, як цяжка сказаць. Але я думаю, што тут вынік вот пры гэтым рэжыме, вынік абалванівання, вынік страшнай прапаганды, вось, і гульні на ненавісці. Таму што вот такога ўзроўня ненавісці не толькі ў Беларусі, ва ўсім свеце. Палітыка грунтуецца зараз на хлусні і на ненавісць. Вот гэта бумеранг, вот гэта то, што пранікае ў сацыяльную сістэму, выцягвае вось такіх людзей. Жылі два суседы, это канкрэтны выпадак, я вам расказваю. Все добра, на рыбу разам хадзілі. І аднаго разу яго сусед выйшаў у шорціках, і ён заўважыў, што на лыдцы яго пагоня. Ён тут же пазваніў міліцыю, яго забралі. Ось. Так што это псіхалогія тоталітарных рэжымаў, псіхалогія, якую мы ўжо перажывалі в 30-х гадах, але не зрабілі ніякіх высноў. Вот. Бяда ў тым, што на гісторыі ніхто не вучыцца. Вот. Высновы трэба рабіць з курапатаў, з тых забойстваў, якія былі пры Сталіну. Трэба рабіць высновы з таго, што трэба любіць сваё, сваю мову, сваю культуру. А калі какая разница, ну, то вот так і будзе. І самае галоўнае, што справа нават не ў тым, што там асяроддзе ствараецца, а псуецца сам чалавек. Псуецца яго душа. Ён это не заўважае. Это адбываецца. Калі даносіць маеце. Так, безумоўна, это псуецца яго душа. Ён не заўважае, што ён стаў другім. Вось, і гэта найбольш дрэннае. Вот. Асабліва гэта востра адчуваецца, калі ў адной сям'і бацька даносіць, напрыклад, на дачку. Былі такія прыклады, калі дачка ці зяць хадзілі на пратэсты, а бацька званіў у міліцыю і даносіў на іх. Вось як гэта перажываць, вось, калі такія канфлікты ўнутры адной сям'і? Ну так, але гэта класіка. Это класіка. Мало того, што даносілі, забівалі. Сын матку хацеў забіць. Я знаю такія прыклады на Ўкраіне. Калі была барацьба там з украінцаў, з палякамі. Ось. Таму, калі ідзе такая тоталітарная ідэалогія, засновая на ненавісці, яна прыгнятае чалавечнасць. Яна прыгнятае сямейныя сувязі, прыгнятае любоў чалавечую. Усё, чалавек пачынае
жыць ідэалагічнымі схемамі, а на самай справе гэта нішто. Не трэба перабольшваць палітыку. Любоў да бацькі, да маці, да маты, да маці, да бацькі, да маці. Да маці яна вышэйшая. Традыцыі культурныя, сямейныя, гуманныя, пачуццё абавязку. Гэта робіць чалавека. А калі чалавек трапляе пад прэс таталітарнай ідэалогіі, па-першае, яна хуслівая. Яны проста перарабляюць яго душу. Это сатанізм у поўным сэнсе. Это ідзе псаванне душы чалавека. І вот веруючыя людзі, я думаю, это цудоўна разумеюць, што калі душа, чалавек трапляе ў такую сістэму дэфектыўную, то ён псуе сваю душу. Вось тое, што шмат даносчыкаў, і што даносіць нават сын на бацьку, а сябра на сябра, это сведчанне псавання душы, што вось гэтая ідэалогія расейская, это ідэалогія варварства, яна існуе ўжо некалькі пакаленняў, яна вернута зараз Лукашэнкам, і яна псуе чалавечы дух, чалавечую душу, псуе наш генетычны фонд, у рэшце-рэшт. Это так проста не праходзіць, это застаецца. І вось супрацьстаўляцца гэтаму трэба, ну, па-першае, трэба верыць у Бога. Это найвялікшая сіла, якая можна супрацьставіць злу. Потым трэба мець адказнасць за сябе, за свае ўчынкі, за сваіх бліжніх людзей, за дзяцей, за ўсё, это мець за дзяржаву. Вось, трэба быць чалавекам сваёй культуры, трэба спрыяць сваім людзям. Ну, трэба тое, што робіць чалавека. Вось, таму гэта тэарэтычна, кажуць, гэта ўсё ёсць. Іншая справа, што вось тая ідэалогія, якая існуе ўжо ў нас не 30 гадоў. Яна ўжо існуе 50 гадоў. З іншага боку, Зенон Станіславович, розныя ёсць людзі, нават і якія вераць у Бога, узгадаем матушку Гаўрыілу і ўсю гэтую сітуацыю. З іншага боку, вот сёння мы кажам пра школу, пра стварэнне атрада, які будзе сачыць за іншымі вучнямі, якія нібыта паляць і гэтак далей. Ці гэта значыць, што самыя настаўнікі, у тым ліку выхавальнікі, папросту не даюць рады са сваімі абавязкамі, для гэтага падключаюць вось гэтыя атрады? Ну, это, по-першае, я сумняваюся, што матушка Гаўрыіла верыць у Бога. Вось, так як і вся эта папоўская шаці ў РПЦ. Это аддзел КГБ. Так што гэта дрэнны прыклад. Вось. А тое, што адбываецца ў школах зараз, это тое, што было ў 30-е гады. Я ў такой школе рос, 50-е гады. Я ў 50-е гады вучыўся. Но у нас было зусім другое асяроддзе, мы гэтаму супраціўляліся. Супраціўлялася грамадства, бацькі, і з намі нічого не маглі зрабіць. Заганялі людзей у піянеры, дзяцей у сэнсе, но гальштукі ніхто не насіў. Ніхто не насіў. Калі пачынаўся, скажем, у 5 класе урок, дзе гальштук? Забыў, ідзі да хаты. Альбо хто не забыў, дык у кішэні, вымі павяжы. Ну, от урок заканчваўся, ён здымаў. Вось. У нас было другое грамадства. Просто в савецкім грамадстве это значна цяжэй. Таму што супрацьстаяць гэтаму варварству расейскаму, гэтаму нішчэнню душы дзіцяці, бо для чаго это ўсё робіцца? Выхоўванне янычараў, выхоўванне мамілюкаў, выхоўванне з беларускіх дзяцей антыбеларускіх тыпаў, якія будуць ненавідзець сваю мову, сваю дзяржаву, сваю культуру і не будуць ведаць, што яны такія. Это прадмет акупацыі. І так было ў 19 стагоддзі. Вельмі шмат фактаў. Стварэнне новага грамадства. Ну, тут не стварэнне нового грамадства. Ніякае грамадства не ствараюць. Яны проста хочуць вынішчыць усё, што не маскоўскае. От і ўсё. Это абсалютна прымітыўная такая крымінальная ідэалогія. Усё разбурыць, усё вынішчыць, усё згадзіць. Вось. І продолжать далее, ісці до апошняго мора, як Чингисхан. Вот іхная палітика. Ну, тое ж сама Путін зараз. Ну, тое сама, літаральна, толькі трошки другими словамі. Ён же ж воюе супраць англасаксаў, усяго свету. Вось пагражае ўжо Прыбалтыцы, там Польшчы, всеми и так далее. Это все тое самае. Людзі ў Еўропе, яны не могуць зразумець, што у сучасным свеце існуе вот такая варварская грамадства. Абсолютно варварская психология. Это орда. Люди не могут это зразумець, потому что они в гальштуках.
яны ў касцюмах сучасных, яны чытаюць літаратуру, валодаюць моваю, но не варвары. Заседаюць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ну і варвары, это ім цяжка зразумець, з імі трэба пажыць, як кажуць. Там же законаў ніякіх немає, нічога ты па тым, што напісана, не зразумееш. Трэба проста з імі пажыць і паглядзець, што такое. Вот. Так што то, што робіцца ў нашых школах, гэта знішчэнне нацыі на будучыню, стварэнне дзяцей мамілюкаў, стварэнне дзяцей, якія не будуць патрыётамі, ось, і якія могуць быць потым выкарыстаныя ў межах расійскай агрэсіі. Вот. Іх так могуць паслаць на любую вайну, яны ўсё выканаюць, у іх не будзе сваёй думкі, у іх не будзе сваёй прывязанасці. І паўтараю, гэта палітыка вядзецца не дзесяцігоддзямі, а ўжо стагоддзямі. У 19 стагоддзі было тое самае. Ёсць такі твор, я раю пачытаць, паэт і палач. Яго напісаў Карней Чуковскі ў 23 годзе. Напісаў усю псіхалогію, усе факты, якія былі ў часы паўстання Каліноўскага. Это ўсё тое самае, толькі інтэрнэта не было. Усё тое самае. Увесь той маразм, уся тая ненавісць, усе тыя псеўдакаштоўнасці, усё тое захапленне мураўёвым, забойствамі, усё там, усё. Галоўнае, што гэта зафіксавана на паперы. Бо то, што ў інтэрнэце, яно прападзе. Эта цывілізацыя, кажуць, проста знікае з гадамі. А вот то, што на паперы зафіксавана, можна пачытаць і паглядзець. Таму адзінае, што людзі нашыя, паступова ж павінны разумець, што пакуль будзе расійская акупацыя, пакуль не звернуцца да сваёй культуры, сваёй мовы, пакуль не будуць змагацца за сябе, за свой гонар, за сваіх дзяцей, за сваю жонку, за сваю дзяржаву, нічога не будзе. Нічога. Арда знішчыць усё. Ніякой маралі ў іх няма. Вот. Таму гэта трэба ведаць. І то, што адбываецца зараз у беларускіх школах, гэтаму трэба супраціўляцца. Ёсць магчымасці. Бацькі могуць супраціўляцца. Трэба, каб бацькі аб'ядноўваліся. Трэба, каб гаварылі сваім дзецям, што рабіць, а што не рабіць. Нашы гаварылі ў 50-е гады. Не звяртаць там увагі, што там Сталіна гаворыць, толькі маўчы. Разам з тым, вы спадзяецеся, што ўнутры сістэмы Беларусі ёсць людзі, якія яшчэ могуць захаваць беларушчыну, сваё нацыянальнае, адстойваць сваю краіну у сваім навагоднім віншаванні. Вы звярнуліся да розных катэгорыяў Беларусі, якія знаходзяцца ўнутры краіны, а разам з тым дэмакратычныя сілы даводзяць, што там ужо не засталося сапраўдных фактычна патрыётаў. Вы лічыце інакш. Чаму, спадар? Справа ў тым, што сярод тых дэмакратычных сілах, якія вам гэта даводзяць на рускім языке, не засталося сярод іх ніякіх патрыётаў і ніякіх людзей, якія маглі б змагацца за сапраўдную Беларусь, за мову, за дзяржаву, ахвяравацца. Сярод іх няма такіх. Няма. Гэта людзі, якія працуюць за чужыя грошы і апраўдаюць гэтыя чужыя грошы. Яны не задумваюцца, чаму нейкія дзяржаўныя структуры даюць вам сродкі. І вы на іх жывіцё. І калі тыя сродкі кончацца, у вас есці не будзе чаго. Яны не разумеюць, што тыя людзі, якія вам гэта даюць, яны праводзяць сваю палітыку, ім гэта трэба, а вы, халуі, гэта ўсё выконваеце. Вот. Таму, як же тут, яка ж можа быць нацыянальная, і ўсё. Трэба гаварыць пра дэмакратыю, пра гомасексуалістаў, пра тое самае. Вот тады ўсё будзе добра. Станіславович, разам з тым, усё ж такі, вы спадзяецеся, што гэтыя людзі ўнутры сістэмы, у тым ліку ўнутры сістэмы Лукашэнкі, могуць вас пачуць? Я не сумняваюся. Нічога у гэтых варвараў з беларускай нацыяй не атрымаецца. Нічога, она не атрымліваецца. Патрыятызм расце пад зялёна-чырвонымі сцягамі. Няўжо вы это не бачыце? Няўжо вы не бачыце? Вот эти дразды выступаюць, так? Людзі плачуць, іх усіх успрымаюць. Это факт. Прымітыўныя песенькі, там, як я лягу-прылягу на не патрыятычныя. Забаранілі ім выступ у Менску, іх увогуле забароняць. Вот. Але не можна жывы народ загнаць у зямлю. Все равно буде жити. Притим, хто такі, як Лукашенко, хто Вольфович, ви хто? Карпенков.
Таму нічого за то не будзе. Наша культура вельмі высокая, глыбокая. У нас вельмі вялікая літаратура. Але вам асабіста падабаецца гурт Дразды і іхныя вось песні? Бо Ну, вы таксама пра бацькоўскую хату узгадалі ў сваім. Разумееце, што я не буду тут з гледзяшча музычную об этом гаварыць. Это такая масавая культура, але на добрым узроўні масавым. Вот. Потым яна патрыятычная, яна нармальная, чалавечая, любіць матку, бацьку, свой дом, усё это вельмі хораша ўсё. І людзі на гэтыя простыя рэчы адгукаюцца, бо гэта чалавечае ў душы жыве. І гэта прарасце, яно ўжо расце. Ось. Таму я не бачу Але ніякай... ці сярод вось прыхільнікаў Лукашэнкі большая любоў да Расіі ўсё ж такі, ці да сваёй радзімы, да Беларусі? Знаете, сярод прыхільнікаў Лукашэнкі людзі, якія думаюць, што вот Лукашенко хорошы кіраўнік, што вот ён пенсіі даў, што вот добра жыць, і каб яго не было б, дык тут было б, як у Амерыцы, пацукоў елі б. Вот. Таму гэта ўсё разбураецца ў адзін момент. Як толькі ўсё, кажуць, пачне падаць, людзі ўсё ўбачаць, ўсё зразумеюць. Вот яны зараз паехалі, паглядзелі, там в Амерыцы, у Польшчы пабывалі, ўсё. Ну, бачаць, што адбываецца. Таму ўсё, што пабудована на хлусні, на такой прымітыўнай прапагандзе, яно заўсёды нойдзе людзей, якія будуць прыстасоўвацца, рабіць выгляд, што гэта ім прыемна. Вось. Але гэта не мае ніякой глыбокай асновы. Я паўтараю, калі паўстане пытання, скажем, аб існаванні вось гэтага рэжыма Лукашэнкі, паверце, ніхто не будзе класці жывот за Лукашэнку. Ніякая армія і нават ОМОН, калі не дадуць грошай. Вот. Бо калі дадуць грошы, то будуць. Вот. Таму не трэба перабольшваць тое зло, якое існуе ў Беларусі, і того зла, які яны нарабілі, яно на кароткіх нагах. І вось бачыце, ўсё роўна, ўсё, што добрае, чалавечае, беларускае, прарастае. Нічога, цяпер яны пад зялёным сцягам махаюць і плачуць, бо Беларусь любяць. Выкінуць потым зялёны сцяг. Будуць пад бело-чырвона-белым. Вернецца пагоня, вернецца Дунін Марцінкевіч, Янкі Купала. Ўсё будуць любіць адзін аднаго, ўсё будзе. Усё вернецца, таму што ўсё лепшае было. Гэта не прападзе. Вот чаму важна тварыць добро, яно не прападае. Чаму важна дзіцяці сказаць, што трэба, што добра, што дрэнна. Ён можа не спрыняць, але пройдзе час, і ён успомніць блудны сын, што яму казаў бацька. Вот. Таму з гэтага не трэба перабольшваць іхнае зло, іхнае маштаб, але змагацца трэба. Зенон Станіславович, разам з тым вы заклікалі Александра Лукашэнку вызваліць палітвязняў, назвалі трох. Гэта у першую чаргу Вольга Залатар, Дзеніс Івашын, Паліна Шарэнда-Панасюк. Тут гэта проста быў заклік, каб звярнуць зноўку ўвагу на гэту праблему, ці у вас нейкая надзея ёсць на тое, што Лукашенко можа выпусціць гэтых людзей? Справа ў тым, што з гледзяшча палітычнага і маральнага гэта яму было б добра зрабіць. Яму выгадна, это выгадны маневр. І калі ён добра прадумае і паслухае, і добра, што это сказаў я, таму што я ж яго ведаю з 90-х гадоў, мы ж былі разам. Ён же слухаў маіх парад в Верховным Савеце. Ну, ён часта ўзгадвае пра вас, таму, калі ён зараз добра прадумае і паслухае, гэта зробіць, то потым ён сам пераканаецца, што гэта добры будзе ход. Бо зараз ён у тупіку, становішча безвыхаднае, сам сябе загнаў. Сам сябе. Рабі нейкія выхады. Чаму я пра гэта кажу? Бо галоўны чалавек, яго жыццё, яго здароўе. Што б вы там не рабілі, трэба выратаваць хоць аднаго чалавека. Пушкіна лесе загналі ў магілу. Вот эту жанчыну, Шарэнду-Панасюк, таксама могуць загнаць. Аж ведаю, што там робіцца. Таму, слухайце, дайце ёй магчымасць пажыць. Яна маладая жанчына, у ёй ўсё наперадзе. А Вольга Залатар, у ёй 5 дзяцей. Чым віна, да ні ў чым. Яна проста веруючая каталічка. Таму я раблю добрую параду і ў сэнсе маральным, і ў сэнсе палітычным, і ў сэнсе тактычным. І я старэйшы за гэта гаспадара. А старэйшых людзей варта
прыслухоўвацца да іх. От, калі ён прыслухаецца і прыме нейкае гуманнае рашэнне, это будзе на карысць у першую чаргу тым людзям, якіх ён выпусціць, а ўскосна будзе на карысць нейкай ступені яму. Таму што я разумею яго праблемы, але гэтыя праблемы ён сам стварыў для сябе і для ўсяго народа. І за гэта трэба будзе адказваць. Так што хай круціцца. Але гэта ўжо пытанне будучыні, а тут жа ж, канешне, спадзявана тое, што гэтыя людзі ўсё ж такі выйдуць на свабоду. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Спадарства, нагадаю, што Зянон Пазняк у нашай студыі быў старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі Беларускі народны фронт, а таксама лідар руху «Вольная Беларусь».